Хросны бацька радыё і тэлебачання нарадзіўся ў Беларусі. Нават калі вы ніколі не чулі імя Давід Сарноў, вы ўсё адно карыстаецеся яго вынаходніцтвамі. Давід нарадзіўся ў вёсцы Узляны пад Менскам у 1891 годзе. У дзяцінстве яго сям'я пераехала ў ЗША, дзе ён і зрабіў сваю геніяльную кар'еру. У 1920-х годах Сарноў заснаваў нацыянальную радыёвяшчальную кампанію і арганізаваў першую эксперыментальную тэлестанцыю. А ў 1939 годзе менавіта ён запусціў у ЗША рэгулярнае тэлевяшчанне. Тое, што пазней стала пачаткам сучаснага тэлебачання. Але яшчэ да гэтага Давід праславіўся ў іншай гісторыі. У 1912 годзе ён быў першым чалавекам, які атрымаў радыёграму з таго самага Тытаніка. Параход «Тытанік» сутыкнуўся з айсбергам і хутка ідзе на дно. 3 дні без перапынку Сарноў падтрымліваў сувязь з маракамі суднаў, што спяшаліся на дапамогу. Так хлопчык з беларускай вёскі стаў чалавекам, які назаўсёды змяніў свет камунікацый.